Найбольшы наплыў абітурыентаў у медкаледж назіраўся ў першыя дні прыёму дакументаў. Цяпер сітуацыя больш спакойная. Як і летась, на першы курс прыйдуць асвойваць прафесіі медсястры і фельчара, акушэра, памочніка врача па амбулаторна-паліклінічнай дапамозе 210 выпускнікоў, якія маюць атэстаты аб сярэдняй адукацыі. Менавіта ад сярэдняга бала апошніх залежыць, на якой аснове, бюджэтнай ці платнай, будзе вучыцца будучы медык. На сегодняшний момент по специальности лечебное дело у нас есть небольшой конкурс. А что касается абитуриентов, то это достаточно высокие баллы. И у нас самый высокий балл – это 9,5. Значит, набор мы ведем по баллу аттестата. Поскольку в прошлом году у нас был конкурс менее 1,5 человека на место. По специальности сестринское дело мы еще ведем набор, но самый высокий балл – это 9,2. Дзверы аўдыторыі маладзечынскага медкаледжа адчыненыя для тых, хто прыязджае з мэтавым накіраваннем. Установы аховы здароўя з усёй Мінскай вобласці адпраўляюць сваіх патэнцыяльных першакурснікаў у наш горад для набыцця спецыяльнасці. Між іншым, 50% бюджэтных месцаў аддадзена гэтай катэгорыі навучэнцаў. По специальности лечебное дело у нас 60 бюджетных мест, из них 50% это целевые места. По сестринскому делу это у нас 90 бюджетных мест, из них также 50% это 45 целевых мест. Имея целевой договор, абитуриенты участвуют в 2 конкурсах. Они участвуют вначале по целевой подготовке, и если они не проходят конкурс по данному договору, значит, они имеют право участвовать на бюджетной форме обучения на общих основаниях. И сильнейший, скажем, с большим баллом уже будет зачислен, согласно контрольным цифрам, в число наших учащихся. Атрымаўшы веды тэарэтычныя і практычныя па спецыяльнасцях медсястры і фельчара-акушэра, некаторыя выпускнікі медкаледжа ставяць перад сабой мэту паступіць у медуніверсітэты на той ці іншы факультэт. Іншыя жадаюць хутчэй увайсці ў прафесію і ў свае першыя працоўныя калектывы. Штогод усе выпускнікі атрымліваюць гарантаванае месца работы. Дакументы на бюджэтную форму навучання прымаюцца до 12 жніўня, на платную до 17. І таму абітурыентаў ёсць яшчэ крыху часу, каб зрабіць свой выбор у профессию, якая, магчыма, станет любимой на все жыццё. Я выбрала сестринское дело, потому что у меня тетя работает медсестрой, и я много была раз у нее на работе, меня это очень заинтересовало. Ну, решила поступать. Я целевое направление брала, так как у меня балл такой средний, чтобы наверняка поступить на бюджет. Алена Мачалова, Алексей Андреевский, МКТБ.